Кондрат Крапива. Байка «Рак». Паважны чалавек адзін з далёкіх і чужых краін прыехаў вандраваць па Беларусі. Чаго? Сказаць я не бяруся. Ці то яго цікавіў Мінск, ці то Мазыр і Прыпяць, а толькі ён зайшоў бутэльку піва выпіць. «Што ў вас да піва ёсць?» – пытае ён слугу. «Што загадаеце, падаць я вам магу», – адказвае слуга. «Ёсць тараны, ёсць ракі. А гэта што такія за прысмакі? Іх не чуваць у нашай старане». «Нясі, галубчык, мне якіх штук 5 на спробу», – падаў слуга. Паважная асоба, абцерабіўшы раку шыю і клешні, не хоча з драбязой займацца ён, канешне, давай упісваць рэшту. Ды вось не естся толькі нешта. Расце, здаецца, у роце рак. Аж вочы плюшчыць дзядзька небарак. Але, запіўшы півам, лыкнуў: «Давай яшчэ папробую». А мой прывыкнуў да гэтых, думае, прысмакаў. Але і з другім не лепей ракам. Назад, здаецца, з рота ён паўзе. «Паслухайце», – асоба кажа тут слузе, «што гэта ў вас за людзі і што ў людзей за густ? Вось я ніяк прывыкнуць не магу, і ракам рот дарэмна запаскудзіў». Слуга ў адказ: «Які вы, дзядзька, смешны! Не дзіва мне, што не знайшлі вы смаку ў нашым раку. У нас ядуць тут шыю і клешні, а вы жывот ды бруд усякі. Калі трапляецца ў жыцці вам рак, то каб не каяцца нарэшце, уведайце наперад, дзе ў ім смак. Тады ўжо толькі ешце. Іначай знойдзеце ў лупіне, што кожны, плюнуўшы, адкіне».